малады монах прыйшоў да старэйшага і, размаўляючы з ім, старэйшы монах яму сказаў: «Чытай Божае Слово». Ён кажа: «Ну, ойча, але я чытаю, але я нічого не разумею. Ну, мова незразумелая, сэнс незразумелы. Я не магу зразумець Божага Слова». Тады старэйшы монах кажа яму: «Возьми, вось там каля дзвярэй стаіць кошык, возьми яго і прынесі мне вады з калодзежа». Малады вельмі здзівіўся, але так у паслухмянасці сваёй узяў гэты кошык, пайшоў, наліў, кошык з лазы сплецены, там два крокі ступіў, і там ужо ў гэтым кошыкі ніякай вады не было. Ён прыходзіць, старэйшы отец монах паглядзеў на яго і кажа: «Яшчэ раз зрабі гэта». Малады узбурыўся, але пайшоў, зрабіў. І так кожны раз ён хадзіў туды-сюды і не мог прынесці гэтай вады гэтаму старэйшаму айцу. І ўрэшце рэшт, ужо змучаны гэтай незразумелай працай, ён кінуў гэты кошык і у сэрцах сказаў, што я нічога не разумею, навошта я гэта раблю. І старэйшы отец кажа яму: «Бачыш, калі ты ўзяў гэты кошык, ён быў брудны, увесь у зямлі, таму што там насілі гэтым кошыкам нейкі там ці бульбу, ці штосьці, нешта насілі. Ты столькі разоў пытаўся прынесці ваду і не змог данесці гэтай вады. Але дзякуючы таму, што ты ўвесь час наліваў гэтую ваду ў гэты кошык стаў чысты. І ад яго адмыўся ўвесь бруд. Таксама і з Божым Словам. Ты можаш яго чытаць, ты можаш яго чуць і не разумець. Можа быць так, што Божае Слово, яно як гэтая вада. Яна льецца на цябе, як з гуся вада. І нічога ў табе не застаецца. Ты не памятаеш, ты не разумееш, ты не можаш прыгадаць нават тое, што, там не ведаю, што ксёндз чытаў тыдзень назад альбо нават учора на святой імшы. Але вось гэты кантакт з Божым Словам, ён усё роўна важны. І гэтае вось нават тое, што ты сутыкаешся з Божым Словам, ты яго чуеш, не памятаеш, але чуеш. Гэта змяняе тваё сэрца, ачышчае тваё сэрца.